мамка, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры! Вітаем вас у нашым дабраранку. А я вось што падумала, Кася і Лесік. А давайте праверым, якія вы сябры. Давай, а як? Спачатку я буду задаваць пытанне табе, Касечка, пра Лесіка, а потым Лесіку пра цябе. Ці добра вы ведаеце адзін аднаго? Згода! Тады пачынаем. І першае пытанне табе, Кася. А ты, Лесік, покуль адыдзі, каб не чутно было. Добра! Ідзі, ідзі! Ну, як ты лічыш, калі б Лесік атрымаў у падарунак канструктар, ці дазволіў бы ён сябрам пагуляць з ім? Канструктар? Ага. Ну, Лесік хоць і любіць сам з рознымі канструктарамі гуляць, але ж ён наш сябар. Думаю, што дазволіў бы. Праўда, дзяўчынкі і хлопчыкі? О, чуеш, усе са мной згодныя. Адказ прыняты. І зараз мы гэта праверым. Лесік, вяртайся. Вось гэта, Лесік, табе. Ух ты, канструктар! Дзякую. І што ты далей будзеш рабіць з ім, цікава? Ха, ты сур'ёзна? Вядома, гуляць. Адзін? І нікога не паклічаш? Паклічу, зразумела. Разам гуляць весялей. Далучайцеся, сябры! Чулі? Лесік, ты лепшы! Кася, угадала! Што ты, Лесік, не скнара! А вы сумняваліся? Цяпер мне пытанне пра Касю. Так, і гэта значыць, што табе, Касечка, прыйдзецца адысці. Добра, ўжо іду! Як ты думаеш, калі б Кася выбірала сукенку, то якога колеру? Тут і сумнявацца няма чаго. Ружовую. Гэта яе любімы колер. Правда, сябры? Вы ж так сама так лічыце? І зараз мы гэта праверым. Так. Ну, вось. Касечка, мы гатовыя. Угу. Так, ну вось, гэта табе, выбірай, якая табе падабаецца болей. Ой, яны ўсе такія прыгоженькія. А можна ўсе? Не, толькі адну. Тады я выбіраю вось гэту, ружовую. Гэта мой любімы колер. Ура, я так сама адгадаў. Вы абодва малайцы, сапраўдныя сябры. Просто мы даўно адзін аднаго ведаем, толькі ў адным не супадаем. Гэта ў чым? Кася хоча ўвесь час гуляць, а як што зрабіць трэба, яе няма. Ой-ой-ой-ой-ой, а ў цябе адна справа на розумі, ніякага адпачынку. Не спрачайцеся, проста трэба ўмець спалучаць працу і адпачынак. А зараз самы час адпачыць і паглядзець мультфільм. Ура! Глядзім! Глядзім! А цяпер мы падвядзем вынікі нашых папярэдніх віктарын і заданняў. Бачыце, колькі лістоў ад гледачоў до нас прыйшло! Здорово! А якія конкурсы былі? Па-першае, мультывіктарына па мультфільме «А што ты ўмееш?» Пра тыквёнка і яго сяброў. Мы задавалі пытанні на ўважлівасць. І многа нашых гледачоў адказала правільна. Вельмі многа! Дзякуй, сябры, што так актыўна ўдзельнічалі. А давайце зараз нагадаем, якія мы задавалі пытанні. Давайце. Першае было такім. Што нёс вожык, калі сутыкнуўся з тыквёнкам? І што ж ён нёс? Дзве вішні і два грыба. Другое наше пытанне гучало так. Як заяц называў тыквёнка? І правільны адказ на яго – арбуз. Хей, здаровы арбуз. А я не арбуз, я тыквёнак. Да ладно. А апошняе пытанне было самым складаным. Бо ў ім правяралася не толькі ўважлівасць, але і ўменне лічыць. Колькі вядзерцаў вады спатрэбілася, каб тыквёнак падрос і зламаў клетку? І колькі? 6 вядзерцаў вады.
ты подрос даже. Няўжо наши гледачы отказали на усе пытанні? Так, амаль усе. Нам нават нялёгка было выбрать пераможцу. Але пасля доўгіх спрэчак мы абралі дваіх, хто не толькі правільна адказаў, але і даслаў нам прыгожыя малюнкі ілюстрацыі. Таму увага! Абвяшчаем імёны пераможцаў. На другім месцы Фрызава Марыя, што жыве ў аграградку Лугавая Слабада Мінскага раёна. Віншуем цябе, Марыя. Акрамя правільных адказаў, яна даслала нам вось такі малюнак. Які прыгожы! Малайчына, Марыйка! А вось што Марыя напісала ў лісце. Прывітанне ўсім дабраранкаўцам! Я вельмі люблю глядзець вашу перадачу. А яшчэ займаюся яздой на конях. Я езджу на спаборніцтвы і займаю прызавыя месцы. Майго каня клічуць Марцыпан. Ласкава, Марык. Ты! Якая ты смелая, Марыя! Мы жадаем поспехаў табе і твайму сябру, Марыку. І новых перамог у спаборніцтвах. Перадавай Марыку прывітанне. І чакай падарунак ад нас і часопіса «Рукзачок». А першае месца ў нашай мультівіктарыне атрымала Радчанка Даша з пасёлка Красное Утро Віцебскай вобласці. Яна даслала нам абсалютна правільныя адказы і адразу некалькі малюнкаў. Вось такі. Ага. Вось такі. Ага. І яшчэ вось такі. А яшчэ намалявала цудоўны герб дабраранка. Так, вось ён. У адной з мінулых праграм мы прасілі прыдумаць яго, і Даша цудоўна справілася з заданнем. Віншуем цябе, Даша, з перамогай. Табе належыць галоўны прыз ад нас і часопіса «Рукзачок». Хутка ён да цябе прыйдзе. Зазіраю паштовую скрыню. І яшчэ адзін ліст мы хацелі б адзначыць ад Абрамчыка Кірыла з Мінска. Ён, праўда, да іншай мультівіктарыны па мультіку Ванюша і Велікан просто згубіўся ў пошце. Але ж гэта не прычына не назваць яго. Будзе крыху пазней. Вось што напісаў нам Кірыл. Прывітанне, Кася, Лесік і мая любімая перадача «Дабраранак». Вось мой малюнак і адказ на пытанне да мультфільма «Ванюша і Велікан». Ванюша прывятеў з планеты Альфа. Ты таксама малайчына, Кірыл. І дзякую ўсім нашым гледачам за ўдзел у віктарынах «Дабраранка». Для вас, сябры, спецыяльны прыз – мультфільм. Ён такі смешны. Так, вось бы з ім пазнаёміцца. Тады вам трэба адправіцца ў Стакгольм, сталіцу Швецыі. Менавіта там трэба шукаць Карлсона. О, я б хацела наведацца туды. Вара, а ты ў якую краіну хацела б паехаць? Я мусіць вось сюды, у Антарктыду. Здорава, а чаму? Там жа вельмі холадна. Ну і што? Зато гэта самы загадкавы і самы аддалены кантынент. І галоўныя жыхары там – пінгвіны. Яны такія забаўныя. Лесік, а ты дзе бы хацеў пабываць? Я б абавязкова наведаў Кітай. Там жывуць панды. Я б хацеў з імі пазнаёміцца. Яны ядзяць толькі бамбук. Я б прывёз ім розных пачастункаў, і мы б закацілі пір на ўвесь свет. А яшчэ я б вельмі хацела паглядзець на жырафаў. Я ведаю, што яны жывуць у Афрыцы, так? Так. І належыць рэкорд вышыні. Яны самыя высокія жывёлы ў свеце. Вось якое віртуальнае падарожжа ў нас атрымалася. А ўсё пачалося з Карлсона. Дзякую яму. Тады самы час паглядзець працяг мультфільма. Так. Карлсон вертается. Глядим.
А давайте на закончение для доброго настрою анекдоты рассказывать. Давайте! Я первый. Добро. На уроку малявання одна дівчинка говорить другой: ух ты, какая у тебя классная яєчня трималася. Я навод есть и захотела, глядячи на яе. Это не яєчня покрижена, отказала мастачка. Это заход солнца. Теперь я расскажу. Слухаем. Кассир кинотеатра здивлено пытается у хлопчика: чому ты купляешь у меня уже 5-й билет на один и тот же сеанс? А я не виновата, что теточка на увоходе весь час их рве. Ну и весело с вами. Шкода, что на этот шоу час разветлаться. Но ненадолго. Мы худко сустренемся с ранку. Ум,